Еўрарадыё у студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. З 22 па 25 студзеня у Давосе праходзіў чарговы сусветны эканамічны форум. Традыцыйнае мерапрыемства, якое адбываецца там штогод. І традыцыйна Беларусь ніякім чынам не была на гэтым форуме афіцыйна прадстаўленая. Толькі один раз у 1995 годзе афіцыйная дэлегацыя Беларусі брала удзел у працы сусветнага форуму у Давосе. Узначальваў беларускую дэлегацыю тагачасны прэм'ер-міністр Беларусі Михаил Чигир. Сёння мы паговорым пра тое, чаму Беларусь не бярэ удзел у гэтым форуме, пра што гаварылі на форуме сёлета, якія асноўныя праблемы ўздымаліся, і хоць неяк узгадывалася там сёлета Беларусь. Нашым гостем будзе Андрей Елисеев, але пакуль, калі ласка, мы паслухаем успаміны Михаила Чигира, былога прэм'ер-міністра Беларусі, пра той далёкі удзел Беларусі у сусветным эканамічным форуме у Давосе у 95 годзе. Гэта інтэрв'ю было запісана мной у 1917 годзе, але актуальнасці сваёй не страціла. Калі ласка. Якім чынам увогуле Беларусь атрымала запрашэнне на гэты форум? Ну, во-первых, это международный экономический. Там не надо как бы добиваться и пробиваться туда. Значит, сам форум предполагает приглашение политических руководителей правительств. Значит, и они едут туда бесплатно. Мы получили приглашение. И меня вот удивляет, что сегодня там, насколько я знаю, никто не поехал. А так он так и называется. Международный экономический форум, очень нужный, очень полезный, если страна хочет жить в цивилизованном мире и вместе со всеми развиваться. С 95 года, когда вы были там у Давосе, наша краина на державном узроўні ніводнага разу не была там представленная. Атрымліваецца, что не атрымлівалі запрашэнне, ці запрашэнне атрымлівалі, а не ехали по нейкіх так причинах? Я думаю, что это большая ошибка и недопонимание. То, что участвовать в этом форуме крайне необходимо. 95 год этот форум нам обошелся практически бесплатно, потому что инвесторы, фирмачи, которые принимают участие, не платят сумасшедшие деньги. Главы государства, правительства не принимают участие бесплатно, надо доехать только и заплатить за проживание. Ну и я не знаю, насколько это часто и как, но в 1995 году один из швейцарских бизнесменов предложил проплатить наше пребывание нашей делегации. Во-первых, во-вторых... А який интерес его был в этом? Ну, вы знаете, такой мир. Богатые люди, они знают, что у нас есть проблемы, что мы как бы молодое государство, еще, так сказать, не полностью сформированное, состоявшееся. Поэтому... как бы никаких условий, ничего, что нам разрешить. Естественно, что я их пригласил сюда, приехать, посмотреть, может быть, что-то заинтересует, но это как бы в некоторой степени как бы меценатство с их стороны. Но не знаю, как часто случается, но в 1995 году так и было. То, что мы получили в результате этой поездки, во-первых, прошли переговоры с Австрией, которая профинансировала строительство детского онкогематологического центра в Беларуси. Ведь когда его запускали, когда его сдавали в эксплуатацию, то забыли про инвестора, потому что оборудование пришло из Австрии практически бесплатно. Не практически, а бесплатно, значит. Потом в Давосе в 1995 году, во время переговоров, встречи с премьер-министром Швейцарии, он, значит, сказал, что знаем ваши проблемы, и они подарили, не помню какая сумма, но речь идет тоже о миллионах долларов оборудования для родильных домов в Беларуси. Швейцария производит очень много медицинского оборудования. Оно очень дорогое, но мы получили как бы как подарок. Потом произошла ряд встреч по инвестициям, но они по сегодняшний день у нас есть эти проблемы. Мы как бы доводим задания до территории, до министерств по привлечению инвестиций.
они общеизвестны, но для того, чтобы инвестиции шли, надо несколько другая политика, чтобы проводилась государством. Надо больше открыться миру, быть очень осторожным, внимательным, не обижать инвесторов, те, которые пришли. И я должен признать, что инвесторы, как бы известно, что у нас и уровень подготовки инженер-технического персонала, и дисциплина рабочего класса наиболее высокая, чем в России, чем в Украине, скажем так. И они очень заинтересованы инвестировать в Беларусь. Но для этого надо несколько другие подходы. Надо не учение военное проводить на границе, значит, с Европой, а надо открываться для инвестиций, приглашать их сюда, и они придут. С Лукашенко можно договариваться, но надо быть настойчивым, настырным и смелым. И можно с него что-то говорить, что такие условия, надо это довести до конца, надо сделать так. Можно договариваться, но когда... Ведь для чего человек получает портфель высокий? Не для того, чтобы получать высокую зарплату, а для того, чтобы проводить нужную политику, чтобы бороться за ее, чтобы отстаивать свои интересы. Поэтому, было же, у меня тоже были с президентом, так скажем, непростые переговоры по поводу повышения цен. Не в Судане же искать инвестиции. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, вяртаемся ў студыю. Гэта быў былы прэм'ер-міністр Беларусі Михаил Чыгір, размову з якім мы запісалі ў 2017 годзе, пасля таго, як закончыўся чарговы тагачасны 2017 года 47-й сусветны эканамічны форум у Давосе. І тады Беларусь не брала ў тым форуме удзел на афіцыйным узроўні, і сёлета не брала. І, як я ўжо казаў, толькі адзін раз у 1995 годзе афіцыйная дэлегацыя Беларусі брала ўдзел у форуме у Давосе. Пра тое, чаму Беларусь не бярэ ўдзелу ў гэтым форуме, што зараз на ім абмяркоўвалася ў гэтым годзе, і ўвогуле ці узгадывалася Беларусь на форуме ў Давосе ў 2019 годзе, мы пагаворым з маім сённяшнім гостем, директором по даследованиях Центра ИСТ Андреем Елисеевым. Добрый день, Андрей. Добрый день, Зміца. Ну, ось, як я уже сказал, с 1995 года Беларусь ни разу не брала на официальном уровне удзелу в экономичном форуме у Давосе. Чаму? Вот у тебя есть тлумачэнне, чаму Беларусь туды не отправляе свою делегацию? Сусветны эканамічны форум зацікаўлены у сучасных тэндэнцыях у розных сферах: сацыяльна-эканамічнай, палітычнай, тэхналагічнай. Ён хоча бачыць пэўныя змены у пэўнай краіне для таго, каб запрасіць туды дэлегацыю. Дэлегацыя з пэўнай краіны не можа туды паехаць проста хочучы. Удзел у давоскім саміце толькі па запрашэннях. Дзеля таго, што ў Беларусі на добры лад нейкіх зменаў значных у ніякіх з гэтых сфераў няма за апошнія гадоў 20. Гэта ўжо значна змяншае шансы на тое, каб быць запрошанымі на сусветны эканамічны форум саміт. Таму у такой сітуацыі беларускім уладам трэба быць болей праактыўнымі, каб заслужыць гэтае запрашэнне, і быць гатовымі болей даць, чым узяць, скажем так. Вось. Дзеля таго, што пакуль такой надзвычайнай актыўнасці ў гэтым кірунку не было, таму і запрашэння відавочна няма. Я ведаю, што асабліва у апошні час, калі гэты міграцыйны крызіс у Еўрасаюзе здарыўся, адна з асноўных тэмаў, якая абмяркоўваецца і на гэтым форуме у Давосе, гэта міграцыя. Сярод іншага, але міграцыя была галоўнымі і летась, і пазалетась, здаецца. Беларусь ўсё ж такі ў гэтым сэнсе даволі цікавая тэма, таму што мы, так бы мовіць, можам стаць нейкай там, я не ведаю, плацінай на шляху гэтай міграцыйнай хвалі у бок Еўрасаюза. Вот хаця б з гэтага меркавання, чаму не запрасіць беларускую дэлегацыю, каб абмеркаваць хаця б гэта адно пытанне?
Па-першае, сёлета міграцыйная тэма не была утопія, я б сказаў, увогуле на саміце. Па-другое, на добры лад Беларусь ніколі не была і не ёсць значным транзітным пунктам для мігрантаў з краінаў Цэнтральнай Азіі ці Афрыкі ў Еўрасаюз. Наадварот, калі паглядзім тэндэнцыі міграцыйныя, увогуле тая колькасць нелегальных мігрантаў, якія затрымліваюцца Еўрасаюзам на ўсходніх межах Еўрасаюза, гэта капля ў моры, тысячныя долі той колькасці мігрантаў, якія прыбываюць праз усходні, праз паўднёвыя, выбачаюся, і паўднёва-ўсходнія кірункі. Таму зважаючы на даволі частыя заявы пра тое, што Беларусь бароніць ЕС ад нелегальнай міграцыі, трэба мець на ўвазе, што напраўду гэтыя патокі вельмі малыя. А пытанне рэгіянальнай бяспекі. Мы ж тут любім казаць, што мы тут выспа стабільнасці, бяспекі і гэтак далей. От пытанне бяспекі сёлета таксама было не такім ужо актуальным, як летась пазалетась, і з гэтай нагоды таксама Беларусь не цікавая. Пытанне бяспекі было ўтопіі, увогуле пытанне сусветнага правапарадку. Так званая тэндэнцыя дэглабалізацыі, тое, што свет разбіваецца на вялікія гандлёвыя блокі, якія вядуць між собою пэўныя гандлёвыя войны і ўвогуле разбежнасці, так, сапраўды канфлікты ў шэрагу краінаў свету, у першую чаргу у Сірыі, а таксама ў краіне. Гэта было сярод асноўных тэмаў здавоцкіх мерапрыемстваў, але трэба разумець, што такое саміт у Давосе. Гэта 4 поўныя дні мерапрыемстваў, гэта дзесяткі, нават сотні сесій паралельных, то бок у одну хвіліну ідуць 10 мерапрыемстваў на розныя тэмы, ад нейкай бяспекі дадзеных да кліматычных зменаў, сітуацыі ў Бразіліі і так далей. То гэта проста велізарны набор тэмаў, у якіх, сярод якіх сапраўды бяспека была і ёсць адной з галоўных. Ну, такім чынам, і Беларусь у аспекце рэгіянальнай бяспекі, вот гэтай бяспекі ў нашым рэгіёне, таксама не вельмі цікавая. Тым не менш, вот мне просто цікава, ты сказаў, што на форум запрашаюць. Нельга вот сказаць, а вот я поеду туды. Ну, я маю на ўвазе не якога-небудзь там бізнесмена, а менавіта дзяржаўную афіцыйную урадавую дэлегацыю. Нельга так сказаць, цябе павінны запрасіць, але ты павінен нейкія там намаганні прыкладаць, нейкія там сігналы падаваць, каб цябе запрасілі. Зараз вот Михаил Чигир сказаў, што вельмі важна браць удзел у этом форуме хаця бы з пункту гледжання фінансавага, інвестыцыі. Там такія збіраюцца асобы, якія могуць стаць інвестарамі ў тваю краіну, у эканоміку тваёй краіны. Гэтае грашовае пытанне, няўжо нават яно не можа неяк падштурхнуць беларускія ўлады да таго, каб яно больш паспрабавала неяк прабіцца, атрымаць запрашэнне для ўдзелу ў гэтым форуме? Сапраўды, каб патрапіць на ўласна саміт сусветнага эканамічнага форума, трэба мець запрашэнне. Гэта датычна ўсіх, гэта датычна прадстаўнікоў афіцыйных дэлегацый, бізнесоўцаў, скажам, прадстаўнікі вялікіх карпорацый, якія туды трапляюць. Гэтыя кампаніі плацяць каля 40-50 тысяч доляраў у год унёсак, каб мець права направіць свайго прадстаўніка на саміт. Тут сусветны эканамічны форум, ён не цягне нікога за вушы, так? Каб атрымаць права мець прадстаўніцтва на форуме ці свае інтарэсы прасунуць, трэба прыкладаць намаганні самім. Што робяць нашыя суседзі? Так, Расія, Украіна, Польшча. Яны з года ў год арганізуюць на палях саміта дзейнасць так званых дамоў. Так, гэта установы, якія ўвесь працоўны тыдзень працуюць і якія паралельна з мерапрыемствамі саміта праводзяць шэраг сваіх сесій. Так, гэта можа быць, скажем, Расія, Украіна і Польша арендуюць будынкі недалёк ад кангрэсу, дзе адбываецца саміт, і там яны маюць сваю праграму і ладзяць, напрыклад, сесію па інвестыцыйнай прывабнасці краіны, па, значыць, нядаўніх і сучасных эканамічных перспектывах і так далей. І
Андрей, я выбачаюся, вымушаны перерваться на короткую паузу. Працягнем пасля короткого выпуска навінаў. Я нагадаю, у студыі Зміцер Лукашук, Андрей Елисеев. Сустрэнемся хутка. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Алена Анісім абвясціла пра намер ісці на прэзідэнцкія выбары, але кажа, што на сёння няздольная перамагчы Александра Лукашэнку нават на свабодных празрыстых выбарах. А таксама звярнула ўвагу на тое, што беларускае грамадства яшчэ не гатовае бачыць жанчыну на найвышэйшай дзяржаўнай пасадзе. На сённяшні дзень адназначна беларускае грамадства не гатова бачыць на гэтай пасадзе самай вышэйшай жанчыну. Досвед паказвае, што на нейкім там узроўні жанчыны так могуць прымаць адказныя рашэнні і, значыць, быць ва ўладзе. Заявіла спадарня Анісім у эфіры Еўрарадыё, цалкам гутарка на еўрарадыё.фм. У Брэсце прапанавалі прывесці ў суд снегавіка ў якасці рэчавага доказу. 30 студзеня суд Брэсцкага раёна разгледзеў справу Юліі Нечапарук, якая зляпіла з дзецьмі снегавіка і павесіла ў лёткі. Прэч атруту не заводу гаспадарыць тут народу, што міліцыя расцаніла як пікет. Суддзя Сергей Маручак вынес ёй штраф 25,5 рублёў. Непонятно мне было, как это все, почему вынесено такое решение, потому что когда демонстрировали видеозапись, для себя я видела, что не доказано то, что пытались доказать. Но подождите, вообще, а что должны были доказать, что снеговиков нельзя лепить? Заявили на выходе из зала суда блогер Александр Кабанов и сама Юлия Нечапарук. Еўрарадыё.фм. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. А ў мяне у гасцях Андрей Елисеев, дырэктар праграм центра ІСТ. Андрей, вы спыніліся на расказе пра тое, што павінна зрабіць краіна, ну і, ў прынцыпе, што яна робіць, каб годна сябе прадставіць на гэтым форуме. Вот такія дом Украіны ёсць, там дом Польшчы, дом Расіі, да прыкладу, дзе яны там паказваюць, расказваюць пра прывабнасць сваёй краіны для інвестараў і для іншых нейкіх праграм. Беларусь. Чаму вот не грошай няма, каб дом арендаваць, ці ў чым праблема? Сапраўды, гэта даволі вялікія грошы, але на добры лад гэтыя грошы не мусяць абавязкова ісці з дзяржаўнага бюджэта. Гэта могуць быць карпорацыі, нейкія кампаніі, якія фінансуюць гэта. Мовна кажучы, парк вышэйшых тэхналогій мог бы падумаць пра такую ідэю. Дарэчы, сёлета была вельмі значная канферэнцыя у тэме блокчейна і крыптавалютаў. Да, вот пра Капені, які зараз крыптабіржу арганізаваў, было б цікава, я думаю, паслухаць. Вось, сапраўды, бо сярод людзей, якія цікавяцца гэтай тэмай, не так шмат тых, хто ведаюць пра нядаўняе заканадаўства беларускае ў гэтай сферы. І сапраўды гаспадар Пракапеня і іншыя зацікаўленыя людзі з Беларусі маглі б арганізаваць нейкую падобную установу і правесці там пэўную дыскусію, пэўную сесію на гэтую тэму, бо яна пагэтуль застаецца сярод такіх, ну, даволі значных тэмаў, якія абмяркоўваюцца на палях самміта. Але вот все ж таки цікава, ну вот уявім сабе, што Пракапеня, там кампаніі, там парк высокіх тэхналогій вырашае зрабіць вот это, укласці грошы, там арендаваць там домик, там некае вот сябе прадставіць, на людзей паглядзець, як кажуць. Ці акупляецца гэта? Вот які вынік вот будзе? Яны ўкладуць там некалькі сотен тысяч еўра. А і што? Гэта вялікая праца, гэта не проста справа паставіць домик, так? Гэта трэба
трэба, значыць, прыдумаць добрую праграму, так і сесіі, якія зацікавяць людзей ахвотных у тое, каб у перспектыве інвеставаць і мець справу з Беларусі ў гэтай сферы. То бок вядома, што калі проста ўкласці ў грошы, арендаваць памяшканне, ад гэтага нічога не будзе. І зноў-такі, вядома, ніхто не можа гарантаваць, што нават зрабіўшы добрую праграму, гэта будзе. Гэта вялікая праца, гэта трэба, значыць, трэба мець уяўленне пра людзей, якія прыязджаюць, запрошаных на саміт. Трэба мець уяўленне пра канкрэтныя кампаніі і асобы, якім гэта цікава, на якіх трэба абавязкова выйсці, і мець уяўленне, як уласна на іх выйсці падчас саміту і пажадана, вядома, скантачыцца нашмат раней. І, канешне ж, няма гарантыі, што ўвогуле сусветны эканамічны форум дасць дазвол на арганізацыю такого памяшкання. Гэта, адным словам, праца, якая займае шмат такія месяцы, падрыхтоўчая праца і займае шмат этапаў на тое, каб у перспектыве мець выйгрыш з гэтых інвестыцый. Ну, але калі вот ўсё ж таки паглядзець і едуць туды кіраўнікі краін і выступаюць там, значит, гэта дае вынікі, станоўчы вынік, знаеш, як кажуць, значыцца, гэта ім трэба. Так, але прадстаўнікі краінаў, маю на ўвазе старшыні ўрадаў і дзяржаваў, яны даволі далёка не самая значная катэгорыя ўдзельнікаў, куды болей прадстаўніком менавіта бізнеса, мільярдэраў, якія сочаць за тым, як мяняецца інвестыцыйнае заканадаўства ў розных краінах, за сферамі, куды яны могуць інвеставаць свае грошы. Вось, і таму падобныя пляцоўкі для прамоцыі, значыць, пэўных сфераў, для пошуку інвестыцый, яны перш за ўсё скіраваныя, вядома, не на прэзідэнтаў запрошаных краінаў, а на прадстаўнікоў бізнес-супольнасці. Все ж таки, нягледзячы на тое, што вот я сказаў, Беларусь ніяк не была прадстаўлена афіцыйна, яшчэ раз звярну на гэта слова увагу на гэтым форуме, тым не менш, хоць некалькі, але беларусаў там было. Вот адзін з іх сядзіць перада мной. Андрэй, а навошта ты туды паехаў? І ўвогуле, колькі там было беларусаў на гэтым форуме, у якой якасці, што яны там рабілі? Асабіста я браў удзел у мерапрыемствах няпоўныя 2 дні. Я быў запрошаны на канферэнцыю ў сферы медыяў і тэхналогіяў, таксама наведваў шэраг сесій у рамках саміта. Адначасова поўны удзел і на працягу ўсіх 4 дзён саміта брала Людмила Батура, беларуска, моя коллега по менскім хабе Global Shapers. Гэта частка сусветнай сеткі маладых прафесіяналаў пад эгідай сусветнага эканамічнага форума. Мы арганізаваліся каля 3 гадоў таму і на добры лад не пытаем ні сусветны эканамічны форум, ні беларускія ўлады, просто робім у свой вольны час пэўныя праекты на карысць грамадства і маем місію пераносіць міжнародны станоўчы досвед грамадству. Вось. І, уласна, ўжо другі раз сусветны эканамічны форум у поўнай якасці запрашае на ўдзел у саміт прадстаўнікоў нашай арганізацыі. 3 гады таму гэта будзе Денис Кольга, сёлета Людмила Батура. Таму не толькі беларускія ўлады і ўрад гэта не ўся Беларусь, так? Мы, як маладыя прафесіяналы, развіваем адносіны з сусветным эканамічным форумам праз наш хаб. Вось паўдзельнічалі вы, і што гэта дае? Ну вот вам-то ясна, для там знаёмствы, прафесійны рост, развіццё і гэтак далей, але што гэта ў перспектыве для вашай працы дасць? І што гэта дасць праз вас Беларусі? У рамках саміту і мерапрыемстваў, якія адбываюцца, паколькі іх вельмі шмат, кожны можа выбіраць тыя, якія яму найбольш пасуюць, так, з прафесійнага гледзяща. Мы калі казаць пра нашу арганізацыю, пра менскі хаб Global Shapers, напрыклад, мы
летась мы выиграли вельмі прэстыжны конкурс сусветнага эканамічнага форума і кампаніі Procter & Gamble по прасоўванню гендернай роўнасці. І мы збіраемся пачаць шэраг мерапрыемстваў Беларусі на тое, каб гэтую праблему гендернай нероўнасці у Беларусі падняць да яе больш увагі і выразіць яе праз мастацтва, праз трэнінгі журналістаў, якія болей звярталі на гэту увагу. То бок мы з дапамогай сусветнага эканамічнага форума таксама стараемся прыносіць карысць грамадству вось такімі падобнымі праектамі. Я ведаю, ты шмат бываеш за мяжой, паўсюль, прычым не толькі на захадзе или на ўсходзе. Вот вярнуўся толькі недавно, ты мне рассказываў, там з краін азіяцкіх. А як у нас вот з гендернай роўнасцю сітуацыя? Может быть, не по теме Давоса, конечно, просто цікава разакранули гэтую. Дарэчы, гэта якраз таки тэма Давоса, і тэма гендернай роўнасці была адной з асноўных на саміце. І тут справа нават не толькі ў каштоўнасцях, а яшчэ ў тым, што гендерная роўнасць у развітых грамадствах, яна спрыяе эканамічнаму дабрабыту. Якім чынам? Такім чынам, што жанчыны маюць болей доступу на тое, каб прымаць удзел у эканамічнай актыўнасці, і не сакрэт, што нават у заходніх краінах, у Італіі, доля жанчынаў, якія бяруць удзел у эканоміцы, куды меншая за долю мужчынаў. То бок гэтым самым увогуле удзел жанчынаў, прычым роўны удзел, так і роўная аплата за тую самую працу і так далей, яна спрыяе эканамічнаму дабрабыту. Дык вось, гэтая тэма сапраўды была адной з галоўных тэмаў саміту, і увогуле той факт, што сярод запрошаных на давоскі саміт жанчыны складалі толькі каля 22%, наколькі я памятаю, гэта быў такім адным з крытычных момантаў у дачыненні да сусветнага эканамічнага форума. Чаму доля жанчынаў, запрошаных на саміт з года ў год, такая даволі маленькая? Таму, каб трохі кампенсаваць гэта, сусветны эканамічны форум зрабіў толькі жанчынаў сёлета са старшынямі саміта. Якая ўвогуле ў Беларусі сітуацыя з гендернай роўнасцю? Яна, вядома, не ідэальная, але ўсё пазнаецца ў параўнанні. Вядома, калі параўнаць сітуацыю з краінамі Цэнтральнай Азіі, то ў нас яна лепей, але яна все яшчэ далёкая ад ідэалу, і кожнае чацвёртае жаночае самагубства ў Беларусі, напрыклад, звязанае з хатнім гвалтам. Гэта факт. Ёсць увогуле адна з галоўных і балючых тэмаў вось у гэтай сферы гендернай роўнасці, гэта акурат хатні гвалт і нябытнасць эфектыўнай заканадаўчай сістэмы на тое, каб абараняць жанчынаў ад хатняга гвалту. Цытуючы аднаго з удзельнікаў форуму, вот ты сказаў, што падчас абмеркавання праблемы глобалізацыі, дэглобалізацыі і гэтак далей, адзін з удзельнікаў сказаў, што на сёння усесветны парадак знаходзіцца ў найгоршым стане з часоў Другой сусветнай вайны. А больш падрабязна, што гэта азначае? Нам хутка усім кранты? Так, я спасылаўся на канадскую міністарку замежных справаў, якая казала про тое, што, маўляў, становішча сусветнага правапарадку зараз хіба найгоршае з часоў Другой сусветнай вайны, і што гэты факт вельмі пужае яе, і значыць, ёй самой страшна гэта публічна прызнаваць. Што яна мела на ўвазе? Тое, што вялікія гульцы сусветныя часта грэбуюць правовымі нормамі, грэбуюць міжнародным правам для дасягнення сваіх інтарэсаў. І
уласна тое, што адбываецца на паседжаннях Рады бяспекі АОН, напрыклад, гэта добры прыклад таго, як вялікія сусветныя гульцы блакуюць часта вельмі важныя ініцыятывы, якія б прынеслі карысць канкрэтным рэгіёнам, краінам, грамадствам дзеля сваіх інтарэсаў. І той факт, што вялікія краіны, супольнасці краінаў апошнім часам не могуць дамовіцца па значных пытаннях, тое, што адбываецца пагаршэнне адносінаў апошнія гады, напрыклад, паміж умоўным захадам і Расіяй, гэта добрае адлюстраванне гэтага. І, вядома ж, Кітай. Адносіны такія неадназначныя, будучыя адносіны з Кітаем у захада, яны таксама выклікаюць занепакоенне у заходніх палітыкаў. Ну і сюды ж, вядома, трэба дадаць мноства глобальных праблемаў не палітычных, а экалагічных, сацыяльных, якія зноў-такі часткова вырашаюцца, а часткова кансэнсусу для іх вырашэння скарэйшага няма. І вось менавіта гэтая карціна, яна дазволіла канадскай міністркі ужыць такую фразу. Ну, але ці прыйшлі да высновы, што мы вот з-за гэтага, што такі перадзел сфераў уплыву ідзе паміж умоўны захад, як ты сказаў, Амерыка, Расія, Кітай, што ўсё гэта прывяло нас на парог Трэцяй сусветнай вайны? Ці не ўсё так страшна? Ці ўдалося дамовіцца пра нешта... высновы, якія зрабілі, што мы на парозе Трэцяй сусветнай вайны, і таму нам трэба нешта рабіць. Ці нават не казалі, што ніякага парога, ніякай сусветнай вайны, але проста такая складаная сітуацыя. Давоз гэта больш за 2000 удзельнікаў, так кожны мае сваё меркаванне. На некаторых сесіях некаторыя асобы мелі і выказвалі больш песімістычныя погляды, некаторыя больш аптымістычныя. На падставе саміту не прымаюцца нейкія мемарандумы, дзе все прымаюць нейкія фармулёўкі і так далей. Кожны застаецца сваім меркаваннем, кожны яго выказвае. Таму тут не можна сказаць пра тое, што у выніку мерапрыемства ў Давосе краіны ці удзельнікі саміту дамовіліся пра нешта. І ўвогуле сам фармат мерапрыемства ў Давосе, ён на добры лад і не мяркуе дамоўленасцю пэўных, бо гэта невялікія адносна сесіі, па паўгадзіны, скажем, гадзіны часу, дзе збольшага шэраг спікераў, прафесіяналаў, прэзідэнтаў выказваюцца па нейкай праблематыкі, выказваюць сваё гледзішча, ім задаюць пытанні, ідзе меркаванне, і далёка не заўсёды бывае, каб удзельнікі сесіі дасягнулі пэўнага кампрамісу, ды нават у гэтым і няма мэты. Ну і апошняе, нягледзячы на тое, што толькі 2 чалавекі, і то неафіцыйна, так бы мовіць, афіцыйна па запрашэнні, але не прадстаўляючы афіцыйны Мінск, былі на гэтым форуме. Я разумею, дзесяткі, а то і сотні мерапрыемстваў адначасова. Можа быць, краем вуха, там давялося пачуць, Беларусь нейкім чынам узгадывалася хоць там на нейкім пасяджэнні? Беларусь наўпрост не згадвалася нават на рэгіянальных сесіях, прынамсі на тых, якія я меў мажлівасць сачыць, прынамсі онлайн, але гэта не перашкаджае любому прысутнаму на пэўнай сесіі задаць дарэчнае пытанне, якое тычыцца Беларусі. Скажам, была прэс-канферэнцыя спадара Арэшкіна, міністра эканамічнага развіцця Расіі, у заключны дзень самміта, які, дарэчы, з'яўляецца старшынём гэтай працоўнай групы па інтэграцыі, так званай, на добры лад яму можна было б задаць пытанне і так далей. То бок на добры лад усе ахвочыя могуць карыстацца мажлівасцю пытаць нешта звязанае з Беларуссю нават на тых сесіях, якія наўпрост нашай краіне не прысвечаныя. Але ты не чуў, каб нехта нешта пытаўся, а што там вы пра Беларусь думаеце, да прыкладу? Людміла Батура пыталася пра Беларусь на пары сесій, дзе прысутнічала яна, і мы пастараемся падняць гэтую інфармацыю і зрабіць нейкі агляд
каб агляд прынамсі ускосных згадак Беларусі на саміце. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў дырэктар па даследаваннях цэнтра ІСТ Андрэй Елисеев. Мы абмяркоўвалі саміт у Давосе. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй, слухайце і глядзіце нас. Рухайся з нами. Єврорадіо.